Вітаю всіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вами Ольга Старасціна і навіны з будучыні. Лукашенко ўжо выбраў сабе падарунак на Новы год. Могут позволить себе только единицы. Беларусам давядзецца добра раскашэліцца. У нядаўна адкрытым беларускім музеі авіяцыі і касманаўтыкі не хапае экспанатаў. Просто отвал башки. У Віцебску прабілі неба. Там ставяць імпартны флагшток. Харчаванне ў шпіталі можна выбраць любую са 120 страваў. Это манка. Будзе і на нашай вуліцы дрон. Раскрылі сакрэт беларускага эканамічнага цуду. Ён у чыноўніках і папах. Лукашенко ўжо вызначыўся, якія навагоднія падарункі хоча атрымаць ад беларусаў. Для душы перамогу на выбарах, для цела штосьці класу прэміум. Здавалася б, здзівіць Лукашенку ўжо нічым немагчыма. Если бы его не пустили в самолет, он бы вообще не расстроился. Он такой: ах так, тогда сам полечу. Чик-чирик. Расійцам усё ж удалося і здзівіць і ўразіць Лукашенку казанскімі верталётамі. Хоць і цяжка было, але ён нават палез у Ми-38, той, што з ёмістым VIP-салонам, габарытны і з высокаю хуткасцю. Але асабліва Лукашенко ўразіў, як пішуць расійскія медыі, верталёт «Ансат» медычнага прызначэння. А гэта, уласна, цяпер і трэба беларускаму дыктатару – верталёт з VIP-салонам і медычным абсталяваннем. У цяперашнім авіапарку Лукашэнкі прастойвае верталёт заходняй вытворчасці, падораны яму некалі алігарха Михаілам Гуцарыевым. Прастойвае, бо з 21 года застаецца пад санкцыямі. Они же ввели санкции, по-моему, против нас, против моего, допустим, самолета. Пад санкцыямі быў і верталёт іранскага прэзідэнта, які сёлета пацярпеў катастрофу. Прэзідэнта пахавалі. Они запрещали обслуживать этот вертолет, это точно. Сабе беларускі дыктатар такога лёсу не жадае, таму гэтак эмацыйна рэагуе. Мерзкая, омерзительная позиция Соединенных Штатов привела к этому. Эти негодяи не имели права вводить санкции против судов, против самолетов, вертолетов. Лукашенку нічога не застаецца, як выкарыстоўваць верталёты расійскай вытворчасці. Прилетит вдруг волшебник в голубом вертолете. Але цяпер, калі яму паказалі найноўшыя мадэлі, калі ён іх паглядзеў і памацаў, то захацеў перасесці на верталёт вышэйшага камфорту. На новы транспарт для Лукашэнкі, а гэта $5 мільёнаў за медычны верталёт і 20 мільёнаў за мішку прэміум-класу, раскашэліцца давядзецца беларусам. Давайте раздеваться и работать. На імпартны вока паклаў, а мог бы і на айчынным лётаць, дарэчы, найлепшым у свеце. Близкий аналог есть только у американцев. Представьте, маленькая мы такая страна, и имеем технологии и уровень, которые в мире могут позволить себе только единицы. Але ж няма галоўнага ў беларускім верталёце – VIP-салона і медычнага абсталявання для Лукашэнкі. Ах, я играю на гармошке у прохожих на виду. Усё адбылося, як мы і расказвалі ў адной з папярэдніх праграмаў. Музей авіяцыі і касманаўтыкі на аэрадроме Ліпкі, што каля Менску, урачыста адкрылі. Беларусы актыўна дзеляцца ўражаннямі. Паглядзець ёсць на што. Тут сабралі некалькі дзясяткаў лятальных апаратаў рознага часу. У некаторыя можна нават зайсці. Мне нравится, что все можно трогать, можно покрутить вот так. Разрешается лазать, сидеть в кабинах. І гэта яшчэ не ўсё. Есть Гагарин, есть звездное небо, двери от гостиницы космонавтов, есть аэроклуб ДСА, здесь готовятся к парашютным прыжкам, есть где полазить детям, тир, веревочный городок, есть также где покушать, кафе Гагарин с очень необычным и антуражным дизайном. Потолок просто отвал башки. У каментарах наведнікі дзяліліся і такімі ўражаннямі. Открыть открыли, а парковки нет. Касса одна, а очередь метров 200. Даже через «оплати» нельзя оплатить. Добраться только на машине. Пешком от МКАД – такое себе. Сегодня была там, и очередь стояла 3 часа. Была очень длинная и медленная очередь. Билеты продает только один человек. В очереди простояли час. Как-то радость посещения меркнет с этими обстоятельствами. По факту груда металла и ржавчины. На один раз.
І сапраўды прыдалося б на аэрадроме паказаць не толькі старыя самалёты, але і найноўшыя лятальныя апараты. Цяпер у шмат якіх краінах свету распрацоўваюць электрычныя самалёты. Кажуць, за імі будучыня. Нямецкі стартап «Ліліум», што распрацоўвае электрычныя самалёты, прэзентаваў мадэль, здольную перавозіць да 6 пасажыраў на адлегласць 175 кіламетраў. У доўгатэрміновай перспектыве мы хочам стварыць самалёты, здольныя перавозіць да 100 пасажыраў на адлегласць да 2000 кіламетраў, цалкам на электрычных батарэях. Гэта каля 80% усіх рэйсаў на сёння. І гэта самы эканамічны спосаб лятаць без выкіда вуглякіслага газу. Гучыць заманліва, аднак з рэалізацыяй амбітных планаў давядзецца пачакаць. На жаль, кампанія не атрымала чаканых 50 мільёнаў еўро ад ураду Нямецчыны. Палітыкі палічылі фінансавую рызыку для дзяржаўнага бюджэту за высокую. Цяпер фірма шукае падтрымання за межамі краіны. А для нас важнае вашае падтрыманне. Калі вы глядзіце нас на YouTube-канале, то пастаўце нам, калі ласка, лайк. Гарачыя дыскусіі ўзнікаюць у соцсетках, калі нехта змяшчае фота ці відэа ежы са шпіталю. Адны называюць гэта пайком, як у турме. Іншыя кажуць, смачней, чым дома. Это обед для мужика. Правда, мяса, по-моему, маловато. Что, хреново, что ли? Гляньте, сколько мяса. Какая в больнице еда? Это манка. А як харчуюцца тых, хто працуе ў шпіталі? Насамрэч персаналу там шмат, і працуюць людзі дзень і ноч. Як клапаціцца пра іхнае здаровае і разнастайнае харчаванне? Ды каб кошт не біў па кішэні, давайце паглядзім, што прыдумалі ў Нямецчыне. Універсітэцкая больніца Тюбінгену выкарыстоўвае ў сваёй сталоўцы кухоннага робата, каб забяспечыць персанал смачнымі стравамі. Высокатэхналагічны кухар можа прыгатаваць 120 розных страваў, выкарыстоўваючы загадзя падрыхтаваныя інгрэдыенты. У меню як традыцыйныя нямецкія стравы, гэтак і азіяцкія ці італьянскія. Мы больніца. Мы працуем уначы, у выходныя, у святы. Перадусім мы хацелі даць нашым працаўнікам магчымасць хутка атрымліваць здаровую ежу па-за графікам працы сталоўкі. Кухонны робат бездакорна працуе ў шпіталі з траўня. Кошт страваў ад 6 до 9 еўро, што няшмат для Нямецчыны. Гэта вельмі смачна. Сёння я тут упершыню. Я думаю, такой будзе будучыня. Паколькі паўсюль не стае персаналу, мабыць, такая рабатызаваная кухня будзе сустракацца ўсё часцей. Аднак кухонны робат не працуе цалкам без удзелу людзей. Штодня працаўнікі запаўняюць лядоўню нарэзанымі і падрыхтаванымі інгрэдыентамі. Адна і тая ж рэч можа мець рознае прызначэнне. Дроны, якія ўсё часцей з'яўляюцца ў небе над Беларусю, нясуць выбухоўку. Дроны, якія лятаюць у Арабскіх Эміратах, дбаюць пра бяспеку людзей. Улады выбіраюць, рэч мае служыць людзям ці выкарыстоўвацца супраць іх. Уявіце сабе свет, дзе паліцыя рэагуе на аварыйныя сітуацыі за лічаныя хвіліны. Гэта не будучыня, а рэальнасць у Дубаі. Тут паліцыя запусціла дроун-бокс, унікальную сістэму, якая дазваляе за долі хвіліны атрымліваць інфармацыю з месца здарэння і аператыўна рэагаваць. Дроны забяспечваюць відэастрымы ў рэжыме рэальнага часу, і такім чынам паліцыя атрымлівае поўную карціну інцыдэнту. Мы дасягнулі сярэдняга часу рэакцыі – 1 хвіліна і 13 секундаў у месцах, дзе ўсталяваны дроун-бокс. Беларускія праваахоўнікі таксама карыстаюцца дронамі. Праўда, не дзеля выяўлення складанасці аварыі ці іншага здарэння, а каб знайсці таго, каму выпісаць штраф. Як кажуць дактары, ранняя дыягностыка захворванняў ключ да здаровай будучыні. Дзеля гэтага ў Вялікай Брытаніі распачалі масавае генетычнае тэставанне нованароджаных. Нацыянальная служба здароўя Вялікай Брытаніі распачала праект генетычнага тэставання 100 000 немаўлятаў. Выбар быў відавочны, бо Эмілія пройдзе тэставанне на 200 розных генетычных захворванняў, што прынясе ёй карысць і пры гэтым паспрыяе навуковым даследаванням, якія дапамогуць іншым дзецям. Як маці, якая штодня губляе сваё дзіця, прашу вас не адкладваць і скарыстаць магчымасць даведацца. Гэта ініцыятыва дапаможа выявіць генетычныя захворванні на ранніх стадыях, а значыць паспрыяе своечасоваму лячэнню. Пра неабходнасці значэння такога масавага скрынінгу немаўлятаў кажуць і беларускія медыкі. Дык можа брытанскі досвед дасць аргументацыю, каб улады ўвялі гэта і ў нашай краіне. Спокойно спала.
У Витебску спяшаюцца, хочуць до конца года паспець зрабіць пляцоўку для правядзення афіцыйных імпрэзаў. Цэнтральны элемент на ёй 69-метровы флагшток. Гэта вышэй за дом у 20 паверхаў. А мы паспрабавалі знайсці нешта беларускае ў гэтым амбітным праекце ўладаў. Як высветлілася, флагшток зрабілі ў Турцыі. Гранітную брусчатку прывезлі з Расіі і Узбекістану. Светладыёдныя экраны з Кітаю. Беларускае ў ім гэта выдаткі з гарадскога бюджэту. Грошай навалам і ў Воршы. Там таксама захацелі флагшток. Меншы. Усяго за амаль 6 мільёнаў рублёў. А можна было б гэтыя грошы заінвеставаць у новыя тэхналогіі, каб будаваць у разы хутчэй і танней. Напрыклад, у друк будынкаў 3D. Мы толькі пачалі ім захапляцца, як ужо вынайшлі удасканаленне. У Цюрыху распрацавалі робата, які друкуе сцены з дапамогай унікальнай тэхналогіі – ударнага друку. Цяперашнія 3D-друкаваныя сцены патрабуюць часу для зацвярдзення кожнага пласта. Ударны друк дазваляе скараціць гэты час. Робат з велізарнай хуткасцю выпускае сумесь будаўнічых матэрыялаў, якая пры ўдары злучаецца з папярэднімі пластамі. Сцены атрымліваюцца больш трывалыя, а працэс хутчэйшы. Калі наша сістэма будзе цалкам аптымізаваная, яна можа стаць вельмі хуткай і экалагічнай адначасова. А таксама таннейшай, бо выкарыстоўваецца сумесь, у склад якой уваходзяць будаўнічыя адкіды з мінімальнай колькасцю дабавак, як глей і гліна. Даследнікі з ЭТГ Цюрыху ўпэўнены, што іхныя тэхналогіі зменяць усю будаўнічую галіну. Прыклад імпартазамяшчэння паказалі ў Івянцы. Там з помпы адкрылі новую лінію для вытворчасці мяккай карамеля, бо гэта найвелізарнейшае дасягненне зрабіць цукеркі. Аналаг мамбы, прыдуманай 70 гадоў таму ў Нямецчыне. З гэтай нагоды на фабрыку прыехалі чыноўнікі, каб перарэзаць чырвоную стужку. І прыйшоў поп, каб асвяціць лінію. Відаць, на фабрыцы разлічваць або на боскі цуд, або на загады чыноўнікаў. Хоць лінію адкрылі, але ў продажы цукеркі не з'явяцца перад навагоднімі святамі ў час найбольшага попыту, а толькі ў наступным годзе. На гэтым салодка развітваюся са гаспадарствам. З вами была Вольга Старасціна. Усяго вам самага добрага.